Жыллёвая рэформа. Беларусь – адна з нямногіх краін Еўропы, дзе людзі ўсё яшчэ стаяць у чэрзе на кватэру, часта нават дзясяткі гадоў. На пачатак 2025 года 558 400 чалавек чакаюць паляпшэння жыллёвых умоў. Чаму так адбываецца і што можа змяніць новая жыллёвая рэформа? Сёння сярэдняя забяспечанасць жыллём у Беларусі 34 квадратных метры на чалавека. Для параўнання, у Кітаі 43, у Нямецчыне 47,5, а ў США 71 квадратны метр. Будаўніцтва не паспявае за попытам. Высокія кошты, нястача арэнднага жылля, чэргі, які не рухаюцца. Вось партрэт рынку сёння. У чым праблема? Сярод асноўных праблем жыллёвага рынку Беларусі высокі кошт жылля, абмежаваны доступ да льготнага крэдытавання, недахоп арэнднага і сацыяльнага жылля, павольнае прасоўванне чэргі на жыллё, нізкія тэмпы будаўніцтва жылля, знос жыллёвага фонду, а таксама нераўнамернае размеркаванне жылля. Рэформа дазволіць стварыць рынак жылля, дзе кожны грамадзянін зможа задаваліць свае патрэбы тым ці іншым чынам – праз куплю, арэнду або дзяржаўную падтрымку. Рэформа дазволіць знізіць сацыяльную напружанасць і павысіць узровень жыцця. Рэформа прапануе шэраг крокаў для гэтага. Забяспечэнне празрыстасці прыняцця рашэнняў і ўлік рэальных патрэб. Абарона правоў дольшчыкаў, стымуляванне індывідуальнага жыллёвага будаўніцтва і будаўніцтва ў сельскай мясцовасці, развіццё крэдытавання, стымуляванне інвестыцый да паляпшэння дзяржаўнай падтрымкі, развіццё арэнднага жылля і рэнавацыя жыллёвага фонду, забяспечэнне інфраструктурай. Рэформа жыллёвай палітыкі – гэта не пра квадратныя метры, гэта пра магчымасць нарэшце мець свой дом і жыць па-чалавечы. Даведацца больш можна на сайце zabelarus.com.